сердца пробитого тида, что пробачает людей за грехи. Иисус тримає в обдимках той криші мор, а що робиш ти? Сердце Христа, полное болю, для нас палает чистой любовью. Сердце Христа, полное болю, Анна часова сгорая с любови, сгорая с любови. Иисус с крижа глядить на меня, у сердца мое ранить своею любовью и робить подобным для сердца своего. Сердца пробитого тидой, что пробачает людей за грехи. Иисус тримає в обдимках твой криші мор, а що робиш ти? Сердце Христа, полное болю, для нас палает чистой любовью. Сердце Христа, полное болю, одна часова сгорая с любови, сгорая с любови. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Пан з вами. Єсус Христос каже: «Будьте досконалими, як досконалий Отець ваш Небесний». І закликає кожного з нас: «Іди за мною». Часом ми задаємо собі питання: куди мені пойти? Який мой шлях? Пан Єсус дає нам вельми конкретний отказ. Хто хоче йти за мною, нехай одречеться від себе, возьме криж свой і йде за мною. Шлях, який пропонує нам Христос, нелегкий, бо вельми тяжко згодиться на криж у своїм житті. Але менавіта гэты шлях вядзе да вечнасці. Распачынаючы разважанне мукі Пана, хочам прайсці крыжовы шлях, як шлях нашага збаўлення. Ахвяруем Пану Богу нашыя малітвы, просячы аб святасці для кожнага з нас. Ты за нас терпел от рана, Иисус Христе, смилуйся над нами.
Стацыя першая. Пан Езус асуджаны на смерць. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывши муку свою, свет откупил Ты. А першасвятары і ўвесь Сінедрыён шукалі лжывага сведчання супраць Езуса, каб забіць яго, і не знайшлі. Хоць прыходзіла шмат і лжывых сведкаў. Мы так моцна прызвычаіліся адзін да аднаго, што некаторыя з нас думаюць, што ім заўсёды можна гаварыць усё, што падабаецца. Яны чакаюць, што іншыя будуць зносіць іх недалікатнасць. Чаму б не паспрабаваць спачатку утаймаваць свой язык? Ты ведаеш, што можаш учыніць ім, але не ведаеш, колькі можа знесці іншая асоба. Пане Езу, дапамажы нам панаваць над сваім языком, выракаючыся ў жыцці граху, асуджэння бліжніх, таму што Ты вучыш, Езу, любіць адзін аднаго. О Езу Хрысте, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя другая. Пан Езус бярэ крыж. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Тады Пілат узяў Езуса і аддаў на бичаванне, а жаўнеры, сплёўшы вянок з церняў, усклалі яму на галаву і апранулі яго ў пурпуровы плашч. І падыходзілі да яго і казалі: «Вітай, кароль юдэйскі!» І выйшаў Езус у цярновым вянку і пурпуровым плашчы. І сказаў ім Пілат: «Вось чалавек». Калі ўбачылі яго першасвятары і прыслужнікі, закрычалі: «Укрыжуй, укрыжуй!» Ці сапраўды я ведаю, што такое грэх, і ці адпаведным чынам гляджу на крыж? Гледзячы на крыж, мы пазнаём, якімі вялікімі з'яўляюцца нашы грахі. Вазьмі крыж у рукі і задумайся над яго сэнсам. Езус злітаваўся над грэшнікамі. Езус не асудзіў распусніцу. Пане Езу, дапамажы зразумець сэнс крыжа і дай ласку сапраўднага навяртання сэрца. Езу Хрысте, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Ты за нас терпел от рана, Езу Христе, змилуйся над нами. Стацыя трэцяя. Пан Езус падае першы раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Бог раскрывши муку свою, свет откупил Ты. Усе мы, як авечкі, заблукалі. Кожны з нас павярнуў на сваю дарогу, а Пан усклаў на яго ўсе нашы правіны. Ён узяў на сябе грахі многіх, таму заступаецца за злачынцаў. Прыступіць да споведзі – гэта нішто іншае, як на ўзор распусніцы з Евангеля стаць перад Езусам за таго, што ты злавіў сябе на граху. Прыходзім да канфесіянала як грэшнікі, абцяжараныя грахом, але адыходзім як грэшнікі, вольныя ад граху. Хачу, каб вы пазбягалі граху не толькі таму, што баіцеся пекла альбо чыстца, але таму, што любіце Езуса. Пане Езу, перамяні нашае сэрцы, каб мы імкнуліся быць без граху таму, што любім Цябе, а не таму, што баімся пакарання за грэх. О Езу Хрысте,
будь же прославленный и злитуйся над нами. Ти за нас терпів од рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стация 4. Пан Езус устракае свою маті. Кланяемся Тебе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Вось гэты прызначаны на падзенне і на паўстанне многіх у Ізраілі, і на знак, якому супраціўляцца будуць, а праз Твою душу пройдзе меч. Будем просить Марию, каб учинила наши сердца тихими и покорными на взор сердца ее Сына. Так легко быть гонорыстым, колючим и самолюбным, вельми легко, але мы створаны для больших справаў. Як жа многому можем мы навучиться у Марии? Яна была такой покорной, тому что благодарэшты отданной Богу, была полной ласки. О Найсвятейшая Панна Мария, учини наше сердце тихими и покорными на взор Найсвятейшего сердца Твоего Сына. О Иисус Христе, будь же прославленный и злитуйся над нами. Ты за нас терпел од рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стация 5. Симон Киринеец допомагає Пану Єзусу нести криж. Кланяемся Тебе, Пане Єзу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Калі павялі яго, схапілі нейкага Симона Кіринейца, які вяртаўся з поля, і усклалі на яго крыж, каб нёс за Езусам. Сам факт, што на тваёй дарозе Бог паставіў нейкую душу, з'яўляецца знакам, што Ён прагне, каб ты для гэтай душы нешта зрабіў. Такая сустрэча невыпадковая, яна была запланавана Богам. У сумленні ты маеш абавязак дапамагчы гэтай асобе. Пане Езу, дапамажы нам, каб мы заўсёды кіраваліся голасам свайго сумлення і дапамагалі бліжнім не з прымусу, але чыстага сэрца. Езу Христе, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Ты за нас терпел од рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 6. Вероніка выцірае твар Пана Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший муку свою, свет откупил Ты. Не меў ён ні хараства, ні прыгажосці, каб мы паглядзелі на яго, і не меў выгляду, каб прывабіць нас. Зняважаны, адрынуты людзьмі, муж цярпення, ад якога адварочваюць твар. Зместам любові з'яўляюцца не словы. Нельга таксама любоў выказаць словамі, асабліва тую любоў, якая служыць Богу, якая ад яго паходзіць, якая яго знаходзіць і да яго дакранаецца. Мы павінны дасягаць сэрца. Каб дасягнуць сэрца, бо так трэба, належыць даказаць любоў учынкам. Пане Езу, дапамажы нам палюбіць бліжніх не словам і не мовай, але ўчынкам і праўдай. Езу Христе, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Ты за нас терпел од рана, Єсу Христе, змилуйся над нами. Стацыя 7.
Езус падае другі раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Образ крещеному свою, свет откупил Ты. Ён узяў на сябе немачы нашыя, і Он сам зносіў наш боль, а мы думалі, што Ён асуджаны, пакараны Богам і прыніжаны. Калі ў маё жыццё ўваходзіць грэх, ён становіцца асабістай перашкодай для маіх адносін з Богам. Калі паміж мной і Богам стаіць грэх, то Бог не можа дзейнічаць праз мяне і надзяліць мяне сваёй моцай. Грэх – гэта нішто іншае, як рабства. Пане Езу, надзялі сваёй моцай і дапамажы падняцца з балота грахоў, каб любіць Цябе без перашкодаў, бо толькі чыстае сэрца здольнае ўбачыць Бога. О Езу Хрысте, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Стацыя 8. Пан Езус уцяшае іерусалімскіх жанчын. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Образ крещеному свою, свет откупил Ты. Ішло за ім вялікае мноства людзей і жанчын, якія плакалі і галасілі па ім. А Езус абярнуўся да іх і сказаў: «Дочкі іерусалімскія, не плачце па мне, а плачце па сабе». Спачуванне і любоў павінны нараджацца ў нашай душы, павінны выплываць з нашай еднасці з Христом. Любоў да сям'і, любоў да бліжняга, любоў да ўбогіх з'яўляецца натуральным плодам гэтай еднасці. Вучыце сваіх дзяцей маліцца і маліцеся разам з імі. Езус учыніў сябе хлебам жыцця, каб даць нам сваё жыццё, каб мы маглі стаць падобнымі да Яго. Дык будзем святымі, як Езус, поўнымі спачування, поўнымі пакоры адзін перад адным. Таму што тады, калі мы любім адзін аднаго, любім і Яго. Пане Езу, дапамажы нам радавацца з тымі, хто радуецца, і плакаць з тымі, хто плача. Учыні, каб слёзы сталі выразам сапраўднай бескарыслівай, а не фальшывай эгоістычнай любові. Езу Хрысте, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Стацыя 9. Пан Езус падае трэці раз. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Образ крещеному свою, свет откупил Ты. Здзекваліся з Яго, але Ён сам паддаўся і нават не адкрыў вуснаў сваіх, як ягнё назарэз выведзенае, ды як авечка маўчыць перад стрыгалямі. Не адкрыў ён вуснаў сваіх. Пан пажадаў раздавіць яго цярпеннем. Святы Аўгустын кажа: «Спачатку напоўніце саміх сябе, а толькі потым зможаце даваць іншым. Самапазнанне вельмі патрэбна для споведзі. Гэта дзякуючы такому пазнанню святыя маглі сказаць пра сябе, што яны нікчэмныя злачынцы. Яны бачылі Бога і бачылі сябе і заўважалі розніцу. Таму не здзіўляліся, калі нехта абвінавачваў іх нават несправядліва. Кожны чалавек мае ў сабе шмат дабра і шмат зла.
Пазнанне сябе ставіць нас на калені. Без гэтага пазнання мы б не здолелі любіць. Пазнанне Бога нараджае любоў, пазнанне сябе – пакору. Калі ты будзеш пакорны, нішто не зможа цябе закрануць, ані пахвала, ані прыніжэнне, таму што ты будзеш ведаць, які ты сапраўды ёсць. Пане Езу, дапамажы заўсёды наследаваць цябе ў цноце пакоры і дашчэнту зруйнуй усялякую пыху і маё ўзвышэнне над бліжнімі. Езу Хрыста, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 10. З Пана Езуса здзіраюць адзення. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Образ крыжы Богу сваю, свет адкупіў Ты. Жаўнеры, якія ўкрыжавалі Езуса, узялі ягоную вопратку і падзялілі на 4 часткі. Кожнаму жаўнеру па частцы. Узялі туніку. Туніка была не шытая, уся дверху тканая. Таму сказалі адзін аднаму: не будзем разрываць яе, але кінем лёсы, каму дастанецца, каб збылося сказанае ў Пісанні. Бог, будучы багатым, стаў убогім дзеля цябе і мяне. Ён дарэшты аддаў сябе нам, але гэтага яму не хапіла. Ён хацеў даць нам яшчэ больш, хацеў даць шанс, каб і мы маглі нешта ахвяраваць яму. Ён учыніў сябе галодным і нагім у чалавеку для таго, каб мы таксама маглі яго нечым адарыць. Пане Езу, дапамажы нам зразумець, што быць хрысціянінам – гэта значыць аддаваць. Але не толькі гэта ведаць, а так сапраўды штодзённа чыніць у сваім жыцці. О Езу Хрыста, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі. Стацыя 11. Укрыжаванне Пана Езуса. Кланяемся Табе, Пане Езу Хрысте. Образ крыжы Богу сваю, свет адкупіў Ты. Тыя, хто праходзіў, зневажалі яго, ківаючы галовамі і кажучы: «Ты, што руйнуеш святыню і за 3 дні будуеш, уратуй сябе самога. Калі ты сын Божы, сыдзі з крыжа». Таксама першасвятары з кніжнікамі і старэйшынамі, насміхаючыся, казалі: «Іншых ратаваў, а сябе не можа ўратаваць. Спадзяваўся на Бога, няхай Бог вызваліць яго цяпер, калі любіць». На крыжы наш Пан не меў нічога. Крыж быў уласнасцю Пілата. Цвікі і цярновую карону атрымаў ад жаўнераў. Ён не меў на сабе адзення. Езус мог памерці як кароль і мог паўстаць з памерлых як кароль. Ён выбраў убоства, таму што ў сваёй бясконцай мудрасці ведаў, што убоства з'яўляецца праўдзівай дарогай, каб жыць з Богам. Здабыць яго сэрца і прынесці яго любоў на гэтую зямлю. Пане Езу, дапамажы нам не ўцякаць ад крыжа прыніжэнняў, а з радасцю прыпадобніцца да Цябе ў цнотах, якія адкрываюць шлях да нябеснага валадарства. О Езу Хрыста, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Ты за нас цярпеў ад ранаў, Езу Хрысте, змілуйся над намі.
Стація 12. Пан Єзус помирає на крижі. Кланяємося Тобі, Пане Єзу Христе. Простишь Богу свою, свет откупил Ты. І было ўжо каля 6 гадзіны, і цемра настала па ўсёй зямлі, аж да гадзіны 9. І Єзус закричаў моцным голасам: «Ойча, у руки Твои аддаю дух мой». І, сказаўшы гэта, сканаў. Калі падышлі да Езуса і ўбачылі, што ён ужо памёр, не ламалі яму галені, толькі адзін з жаўнераў прабіў дзідаю ягоны бок, і адразу выцекла кроў і вада. Глянь на ўкрыжаванне, і ўбачыш, як Езус нахіліў галаву, каб пацалаваць цябе, як раскінуў рукі, каб абняць цябе, як адкрыў сэрца, каб прыняць цябе, каб заключыць у сваёй любові. Ведаем, што крыж – гэта знак найбольшай любові Хрыста да цябе і да мяне. Пане Езу, асвяці нашыя сэрцы сваёй бязмежнай любоўю і навучы бескарысліва любіць бліжніх, таму што Ты вучыш, Езу, любіце адзін аднаго. Езу Хрыста, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Ты за нас терпел грех. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стація 13. Пана Єзуса здымаюць з крыжа. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший Богу свою, свет откупил Ты. Сотнік, убачыўшы, што сталася, славіў Бога і казаў: «Праўдзіва, чалавек гэты быў справядлівы». І ўсе людзі, што сабраліся на гэтае відовішча, калі ўбачылі, што сталася, вярталіся, б'ючы сябе ў грудзі, а здалёк стаялі ўсе, хто ведаў яго. Аддаць сябе – гэта праўдзівая радасць. Чым паўней мы аддаём сябе, тым больш любім Бога і душы. Калі мы сапраўды любім душы, то павінны быць гатовыя заняць іх месца, узяць на сябе іх грахі і каяцца за іх. Мы павінны быць жывымі ахвярамі, таму што менавіта такімі мы патрэбны душам. Божая любоў не мае межаў, яна неабдымная, і яе глыбіню немагчыма змерыць. Ён сказаў: «Не пакіну вас сіротамі». І, Пане Езу, дапамажы нам, каб мы заўсёды трывалі ў адзінстве з Табою і заўжды раздзялялі цярпенне з бліжнімі, якім найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Езу Хрыста, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Ты за нас терпел грех. Иисус Христе, смилуйся над нами. Стацыя 14. Пана Езуса кладуць у грабніцу. Кланяемся Табе, Пане Езу Христе. Бог раскрывший Богу свою, свет откупил Ты. Яны ўзялі цела Езуса і закруцілі яго ў палатно з духмянасцямі, як звычайна хаваюць юдэі. На месцы, дзе ён быў крыжаваны, быў сад, а ў садзе новая магіла, у якую яшчэ нікога не клалі. Там з прычыны прыгатавання юдэйскага паклалі Езуса. Езус, ён хлеб жыцця і любоў, якая разумее. Еўхарыстыя значыць любоў, якая разумее. Христус разумеў. Ён разумеў наш вялікі голад па Богу. Разумеў, што мы створаны для таго, каб быць любімымі. Таму ўчыніў сябе хлебам жыцця і сказаў: «Калі не будзеце спажываць майго цела
и не будете пить моей крови, не зможете жить, не зможете любить, не зможете служить. Зрабі так, каб святло Христа заўсёды палала ў тваім сэрцы, таму што Ён адзіны з'яўляецца дарогай, па якой належыць ісці. Ён з'яўляецца жыццём, якім трэба жыць, і любоўю, якой трэба любіць. Пане Езу, навучы нас цалкам наследаваць Цябе ва ўсіх цнотах і стаць сапраўдным святлом для сучаснага свету. Езу Хрыста, будь жа праслаўлены і злітуйся над намі. Ty za nas cierpiał Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Збаўца наш, Езу Хрыста, мы бачым Цябе, прыбітага да крыжа, дзеля Тваёй вялікай любові да роду людскога. Галаву маеш нахіленую, бо хочаш пачуць нашы малітвы. Сэрца маеш адкрытае, бо хочаш даць усім нам ласку сваю. Рукі маеш распасцёртыя, бо хочаш усіх нас да сябе прыгарнуць. Ногі маеш прыбітыя цвікамі, бо хочаш быць заўсёды з грэшнікамі. Просім Цябе сёння, дзеля Тваёй пакутлівай смерці і пачэснага крыжа, пачуй малітвы нашы, пашлі нам ласку Тваю, прыгарні нас да сябе і будзь з намі ў хвіліну нашай смерці. Каб атрымаць каштоўны Божы дар адпусту, помолимся ў інтэнцыях святого Айца. Ойча наш, который ёсць у небе, свяцися імя Твое, прийди палатарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная тымі жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас, грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Пан з вами. Благословенство Бога Всемогутнага, Айца і Сына, і Духа Святого, няхай сыйдзе на вас і застанецца назаўсёды. Благословим Пану, дзякуем Пану Богу. Сыне Давида,
Уваходьте у святыню, Яго цела, распрабіты бок, знайдзіце спадчыну ёй скарбаны крыві, абмыйцеся ў іх праз сваю гэтую браму, каб увайсці, трэба выйдзіцё і страціць жыццё сваё, каб знайсці яго. Огонь прийди, вуголе наших серцев распали, духом любови з'єднай крижи нас, ям брамай Пана ёсть, яе ваходим, как меч життя. Огонь приди, вуголе наших серцев распали, духом любови з'єднай крижи нас, ям брамай Пана ёсть, яе ваходим, как меч життя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з духом твоїм. Дарагія браты і сёстры, вельмі радасна ўсіх вас бачыць, вітаць на гэтай святой імшы. Распачынаем святы час рэкалекцый у нашай парафіі. Усе мы яго чакалі, многія маліліся, каб у нашай парафіі мы плённа перажылі гэты час. Ад усяго сэрца хачу шчыра прывітаць айца Ануфрыя з ордэна Паўлінаў, альбо з ордэна Паўла I пустэльніка, так, правільна сказаў, які паходзіць з горада Менску, а цяпер актуальна служыць у горадзе Пінску, з'яўляецца пробашчам парафіі Святога Духа, якая яшчэ не мае сваёй тэрыторыі касцёла, таму актуальна прыбывае ў катэдры Пінскай. Вось. Вельмі рады, што отец Ануфрый до нас прыбыў, падзеліцца сваім вопытам жыцця ў ордэне пустэльнікаў, вось, падзеліцца тым, як сам перажывае гэтую веру. І гэтую святую імшу будзе цэлебраваць у інтэнцыі памерлых Юзафа, Марыі і ўсіх памерлых сем'яў Бабровіч і Кавалёнак, просячы для іх Божай міласэрнасці і прабывання ў нябесным валадарстве. Я ж заахвочваю ўсіх вас, браты і сёстры, маліцца за сябе ўзаемна, каб гэты час рэкалекцыі Божае Слово, якое мы пачуем, дзейнічала ў нашых сэрцах. Таксама маліцца за айца Ануфрыя, каб таксама мог разам з намі і дзяліцца Словам Божым, і сам таксама ўзрастаць у веры. Няхай гэта будзе для нас прыгожы Божы час. Перапросім Бога за нашыя грахі, каб мы годна маглі скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што сграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами.
Помолимся. Милосердный Ойче, Ты нам, слабым людям, даешь потребную допомогу. Учини, просим, каб з радостью приняли мы ласку обновления и свідчили об ёй життем побожным. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живі і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Amen. Читание книги мудрости Соломона. Помилково мяркуючи, бязбожники казали самі сабе: «Зробім пастку на справядлівага, бо ён бескарысны для нас і працівіцца нашим учинкам, дакарае нас у грахах супраць закону, вінаваціць нас у грахах супраць нашага выхавання. Абвяшчае, нібыта ён ведае Бога, і называе сябе дзіцём Пана. Ён стаў для нас дакорам думак нашых, нам цяжка нават глядзець на яго. Бо жыццё яго не падобнае да жыцця іншых, і шляхі яго адрозніваюцца. Ён прызнаў нас чымсьці фальшывым, ён ухіляецца ад шляхоў нашых, як ад нячыстага. Шчаслівым называе канец справядлівых і хваліцца, што Бог ягоны Айцец. Пабачым, ці праўдзівыя словы ягоныя, і праверым, што будзе пры сконе ягоным. Бо калі справядлівы Сын Божы, то Бог абароніць яго і вырве яго з рукі праціўнікаў. Праверым яго знявагу і мукаю, каб пазнаць яго лагоднасць і выпрабаваць яго цярплівасць. Асудзім яго на ганебную смерць, бо, як ён кажа, паклапоцяцца аб ім. Так яны меркавалі і памыляліся, бо іхная зласлівасць засляпіла іх. Яны не пазналі таямніц Божых і не спадзяваліся на адплату за святасць і не думалі пра ўзнагароду для беззаганных душаў. Гэта Слова Божае. Близкий Пан до тих, чиє серце змучено. Близкий Пан до тих, чиє серце змучено. Обличчя Пана супроть тих, хто чинить зло, ка пам'ять про їх стерці землі. Яни кличуть, і Пан чує, і ад усіх бедаў їх вибавляє. Близький Пан до тих, чиє серце змучено. Близький Пан до тих, чиє серце змучено, і зламаних духом ён збавляє. Шмат няшчасця у праведнага, але ад усіх яго ратуе Пан. Близький Пан до тих, чиє серце змучено. Ён стереже усе ягоныя кости, і ніводная з іх не зламаецца. Пан выбаўляе душі слугаў сваіх, і кожны, хто на яго спадзяецца,
не будзе пакараны. Близкий Пана ты, чиє серце змучено. Хвала Тебе, Слово Божие. Хвала Тебе, Слово Божие. Не хлебом одним будет жить человек, але кожным словом, что выходит з вуст нам Божих. Хвала Тебе, Слово Божие. Пан з вами. И с Духом Твоим. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час Езус хадзіў па Галілеі. Ён не хацеў хадзіць па Юдэі, бо юдэі намагаліся забіць яго. Набліжалася юдэйскае свята шатроў. Калі браты ягоныя пайшлі на свята, тады і ён пайшоў, аднак не адкрыта, а як бы патаемна. Некаторыя з жыхароў Єрусаліма казалі: ці не той гэта, якога шукаюць, каб забіць? І вось ён гаворыць адкрыта, і нічога не кажуць яму. Можа, кіраўнікі на самой справе пераканаліся, што ён Месія? Але мы ведаем яго, адкуль ён. А калі прыйдзе Месія, то ніхто не будзе ведаць, адкуль ён. Тады Езус, які навучаў у святыні, усклікнуў, кажучы: і мяне ведаеце, і ведаеце, адкуль я, але я прыйшоў не сам ад сябе, і праўдзівы той, хто паслаў мяне, якога вы не ведаеце. Я ведаю яго, бо я ад яго, і ён паслаў мяне. І намагаліся схапіць яго, але ніхто не ўсклаў на яго рукі, бо яшчэ не настаў ягоны час. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Похваленный Иисус Христос. Ох, давно ж я не говорил про таким великой колькости людей. Не было таких реколекций у меня еще. Завсюду некие вёсочки, а тут великий город. И за это я дякую Богу, что я тут так усё пакіраваў. Дякую брату Владиславу, что запросил. И я рады, что я в Молодечне. Тут таксама у Молодечне маю великую родню, тёти, сёстры троюродные, племянников куча целая, которых я давно не бачыў. И вот цяпер, будучы тут, хотя можно до іх наведаць, правда? Заўсёды добра родню адведаваць. Вялікі пост, такі час святы, незвычайны час. І заўсёды, калі чалавек рыхтуецца да рэкалекцый, калі ксёндз рыхтуецца да рэкалекцый, думаю, а пра што ж яму гаварыць такое? І ведаеце, сёння пятніца. А ў пятніцу прынята заўсёды гаварыць пра што? Пра пакаянне, пра споведь. І вось давайце гэту тэму сёння мы з вамі закранем. Езус уваходзіць у Єрусалім. Свята шатроў, называецца Суккот, азначаецца некалькі дзён, і ён заходзіць патаемна, каб ніхто не бачыў, таму што ведае, што ўжо пачаліся там всялякія рознагалоссі пра яго. Што ж за свята Суккот такое цікавае? У гэта свята яўрэі ставілі па-за сваім домам
наметы, шалаши, которые называются по-еврейски сукка. Это не мат, не. Так называется сапраўды. І у нас у Беларусі такое было. Напрыклад, дзе старыя гарады, убачыце, домікі былыя яўрэйскія, ёсць балконы. Вы не думаеце, што балконы для таго, каб там піць чай на ім сядзець? Не-не-не. Перш за ўсё, каб выканаць гэтае прыказанне, там паставіць намёт на балконе. І тады яны маглі начаваць дома, сядзець там, у ложку спаць, а на працягу дня сядзець у тым намёце сваім. І вось прыходзіць Езус у святыню і паводле звычаю навучае. Адкрывае світак, чытае і тлумачыць ім напісанае. Ведаючы, што Езус не вучыўся ні ў кога з больш-менш знакамітых равінаў, юдэі здзіўляліся веданню пісанняў. А яны ж былі глухія да зместу яго вучэння і звярнулі ўвагу толькі на тое, што ён нідзе не навучыўся, адкуль яго такая мудрасць магла быць, што ён такі разумны чалавек. І Езус сказаў: «Маё вучэнне не маё, але таго, хто паслаў мяне. У мяне ёсць большы настаўнік, найдасканалейшы, гэта Айцец Нябесны, які мяне паслаў». Хто вырашыць здзяйсняць волю Божую, жыць паводле волі Божай, той хутка ўпэўніцца, што гэта вучэнне паходзіць толькі ад аднаго Бога. Пад воляй Божай тут належыць разумець увесь маральны закон Божы, а таксама гэта закон сумлення ці таксама вядомы пісьмовы закон Старога Запавету, 10 Божых прыказанняў. Мы з вамі гэтыя прыказанні не захоўваем, ламаем ледь не кожны дзень. Кожны дзень з вамі грашым. Раніцаю стаём з ложка. Ах, трэба зноў вставаць ісці на работу, як цяжка. Які то грэх? Грэх наракання, праўда? Бог даў табе магчымасць устаць, даў табе здароўе, даў сілы табе ўстаць. Чого ты наракаеш? Здаецца, маленькі грашок, але грэх. Але ж пан Езус, наш боскі настаўнік, прыйшоў у свет не каб пакараць нас за гэта, а каб паклікаць да пакаяння, каб чалавек апамятаўся і сказаў сабе: «Я жыву няправільна, я грэшнік», каб мы з вамі зразумелі, што мы грэшнікі. А куды падзець наш грэх? Вось чалавек забіў каго-небудзь. Што цяпер рабіць? Чалавек забіты, і хоць тут аб падлогу бійся, яго ж не ўваскрасіш. Пакрыўдзіў каго-небудзь, крыўда нанесена, назад не направіш. Украў што-небудзь у кагосьці. Ну, вярнуць можна, але чалавек, страціўшы гэтую рэч, ужо вельмі цярпеў, перажываў, што яму быў нанесены гэты душэўны боль. Як зацерці зробленае намі зло? Як? Конечно, попросіць прабачэння. Айцец Нябесны даў Сыну свайму ўладу дараваць грахі. І Хрыстус заснаваў касцёл, які з'яўляецца працягам яго зямнога жыцця. Ён нябачна прысутнічае ў святым касцёле, у сакраментах. Калі мы прыходзім да споведзі і каемся ў нейкім граху, святар можа не бачыць, шчыра мы каемся ці не. Але Бог бачыць нашае сэрца, і мы атрымліваем адпушчэнне грахоў. Ёсць канфесіяналы розныя, ёсць шкляныя, дзе стаяць два крэслы. Сядзіць ксёндз, сядзіць чалавек, панітэнт. Ну і святар тады бачыць. А ёсць такія, дзе нікога не ўбачыш. Глядзіш у дзірку туды, нічого не відаць. Но гэта таксама камфорт. Людзі тады не баяцца спавядацца. Адпушчэнне грахоў залежыць ад нашага з вамі пакаяння. Чым глыбей мы каемся, тым глыбей нам Бог прабачае нашы грахі.
У таго, хто не верыць, хто не ведае Хрыста, няма пакаяння. Можа быць жаль за што-небудзь зробленае не так, але гэта не пакаянне. Такому чалавеку няма куды скінуць гэты цяжар. І грэх у яго душы пастаянна расце, пакуль грахі яго цалкам не раздушаць. А вось хрысціянін, які паверыў у Хрыста, паверыў, што Пан мае ўладу яму прабачыць, толькі трэба прасіць прабачэння, можа атрымаць прабачэнне грахоў. Вось якую вялікую ўладу Езус Хрыстус даў свайму касцёлу – прабачаць, дараваць грахі. Падчас споведзі мы з вамі што атрымліваем? Якую ласку, як называецца? Асвячальную ласку, правда? Мы атрымліваем праз наша пакаянне. Чым глыбей чалавек каецца, чым пакаянне сур'ёзнейшае, глыбокае перад Богам, тым большую ласку Бог дае. І гэта скарб, который трэба берагчы, старацца не грашыць на бліжэйшы час. Бывае усялякае ў жыцці. Прыйдзеш дадому, ўжо нервы зробяць і саграшыў. Ёсць такая кніга, называецца «Пацерык». Ёсць і егіпецкі пацерык, ёсць палестынскі пацерык. Там апісваюцца жыцці і такія духоўныя гісторыі з жыцця монахаў, старажытных монахаў, Егіпта, которые в пустыне жылі, у Палестыне жылі, ёсць нават у нас тут, кіеўска-печэрскі пацерык таксама ёсць. І вось у адным з ім я прачытаў такую гісторыю пра двух братоў, которые аднолькава зграшылі, учынілі аднолькавы грэх, але пакаяліся, вярнуліся ў пустыню і папрасілі старца прызначыць ім пакуту. Старац на год зачыніў іх у келлях, кожны ў сваёй келлі сядзіць. Кожны дзень ім прыносілі толькі хлеб і ваду. Браты былі аднолькавыя па выглядзе. Калі закончыўся час пакуты, яны выйшлі з келляў, ім дзверы адчынілі. І айцы ўбачылі аднаго з іх смутным і бледным, а другога вясёлым і светлым тварам. Яны гэтаму вельмі здзівіліся. Браты харчаваліся аднолькава і запыталі смутнага брата: «Якімі думкамі ты быў заняты ў сваёй келлі?» Той кажа: «Я думаў пра тое зло, якое я ўчыніў, і пра муку, у якую я павінен ісці. І ад страху мае косткі прыляпіліся да цела майго». Гэта значыць, што ён так схуднеў. Запыталі другога: «А ты пра што разважаў сваёй келлі?» Ён адказаў: «Я дзякаваў Богу, што ён уратаваў мяне ад нячыстасці гэтага свету і ад будучай мукі і вярнуў мяне да гэтага анёльскага жыцця. І памятаючы пра гэта, я радаваўся». Старцы на гэта ўсё сказалі: «Пакаянне адно і другога роўнае перад Богам. Абодва шляхі роўныя, таму што Бог не зважае на асобу». Бачыце, можна каяцца і са слязьмі: «Ах, які я дрэнны чалавек». А можна каяцца, дзякуючы Богу, што ён мяне ўратаваў, вывеў мяне з гэтага балота, дастаў мяне адтуль. Успомнім пакаянную пропаведзь святога Яна Хрысціцеля. «Прынясіце ж годны плён пакаяння. Ужо сякера прыкладзена да карэння дрэваў, таму кожнае дрэва, якое не дае добрага плоду, будзе сечана і кінута ў агонь». Ведаеце, гэтыя словы былі заўсёды актуальныя, а ў наш час, я думаю, што асабліва. Людзі старажытнага Ізраіля, якія не каяліся, суцешалі сабе думкай, што яны належаць да выбранага народа, народа, которага Бог выбраў, які ж можа быць грэх. Належаць да улюбёнай спадчыны Бога. Яны спакойна, без страху пагражалі гэтымі словамі аб пакаянні, нягледзячы на тое, што гэта гаворыць такі вялікі чалавек, прарок.
Тым, хто не адчуваў патрэбы ў скрусе на вяртанні сэрца, здавалася, што іх слаўная прыналежнасць да роду Абрахама ўжо настолькі цэніцца перад Богам, што нават мноства іх грахоў і беззаконняў не бярэцца пад увагу. То есть прыналежнасць да пэўнай катэгорыі людзей ужо нібыта вызваляе ад адказнасці. Не, гэта ілюзія. І не дзіўна, што можныя і багатыя людзі тых янавых часоў не адгукаліся і зусім не рэагавалі на моцную пропаведзь. Абсалютную і таму страшную ілюзію гэтых вяльможаў, можна так сказаць, меў на ўвазе Ян, калі сказаў: «Не думайце казаць сабе, маем Абрахама за бацьку, бо кажу вам, што Бог можа з камянёў гэтых абудзіць дзяцей Абрахаму». Іх шляхетнае паходжанне, без уласных асабістых добрых учынкаў, падобнае да такога шляхетнага дарагога дрэва, которое расце ў садзе, займае зямлю, яго паліваюць, час наш займае, але не прыносіць ніякага плоду. Такое дрэва патрэбнае ці не? Вот, гаспадары, што вы з такім дрэвам зрабілі? Выкарчвалі, правда? Столькі гадоў расце, нічого не прыносіць. І што толку, што оно нейкае там дарагое? Я пасажу яблоню звычайно, больш збіраю ўражаю. Ужо і сякера ля кораня дрэў ляжыць. Усякае дрэва, што не прыносіць добрага плоду, сякаюць і кідаюць у агонь. У той час годныя плады пакаяння былі патрэбныя для збаўлення нават самым выбраным людзям, якія мелі слаўнае паходжанне, але праз адсутнасць добрых учынкаў, паводле словаў прарока, ім сапраўды пагражаў пекельны агонь. Як правіла, нераскаяныя грэшнікі не хочуць паміраць. Для іх смерць амаль заўсёды наступае без іх волі, міма іх волі, бывае гвалтоўнай і страшнай. Быў такі адзін багаты швайцарскі мультымільянер, фабрыкант, і ён заўсёды вельмі моцна злаваўся, калі пры ім пачыналі гаварыць пра смерць. Вот мы там все памрэм, на што табе это ўсё трэба? Но ён памёр. Ён цяпер ужо на іншым свеце. Все свае мільёны пакінуў жонцы, которая сёння мае 91 год, і яна паміраць не хоча, не збіраецца. Не хоча кідаць свае мільёны і рахункі ў банках. А вось калі праб'е смяротная гадзіна ісціны, усё, што для непакаянных людзей было важней за Бога, усё роўна прыйдзецца пакінуць. Такая смерць нераскаянага грэшніка заўсёды жахлівая, бо вядзе да вечнага пракляцця. Людзі, у которых хтосьці ў сям'і трагічна гіне, заўсёды задаюцца пытаннем: чаму? Што мы такога зрабілі, што Бог так пакараў нашу сям'ю, што от нехта памёр, нехта загінуў. Не проста ў ложку, чалавек ляжыць, памёр, не. Аўтакатастрофа, ці яшчэ што-небудзь страшней. Навошта ўсё гэта? Раптоўная, няшчасная смерць, яна заўсёды побач з кожным з нас, дзе б мы не былі. Магчымыя катастрофы, стыхійныя бедствы, няшчасныя выпадкі. І ў выніку такія бедствы, выпадкі не абавязкова сведчаць пра асаблівую грэшнасць загінулых, але з'яўляюцца сігналам для нас з вамі, што наша жыццё знаходзіцца ў Божых руках. Ён мае права у любы момант запатрабаваць справаздачу аб нашых учынках, каб мы былі гатовыя і не адважваліся далей выпрабоўваць Божае доўгацярпенне. На жаль, нас можа ўвесці ў зман той факт, што у параўнанні з папярэднімі пакаленнямі мы жывём у адносным дабрабыце. Тут у нас в Беларусі ўсё ціха, спакойна.
все-таки мы живем лепей, чем жили наши бацькі, дзяды, прадзеды, которые пережили 2 войны, пережили лихолетие, там, вот это вот революционные всякие, сталинские часы пережили. Теперь у нас все добро. Але ж заўсёды гэта можа быць цішыня перад бурай. Пакаянне патрэбнае цяпер таксама нам, каб мы не засядзеліся. Успомнім візію з Фатімы, 3-я таямніца фатімская, апублікавана апостольскай сталіцай. Злева і крыху вышэй за найсвяцейшую дзеву мы ўбачылі анёла з агністым мячом у левай руцэ. І скрыўшыся, ён выкідаў полымя, якое, здавалася, ахоплівала свет. Аднак яно згасала ад дотыку ззяння, якое найсвяцейшая дзева выпраменьвала ў яго бок сваёй правай далонню. Паказваючы на зямлю сваёй правай рукой, анёл гучным голасам закрычаў: «Пакаянне, пакаянне, пакаянне». Людзі павінны каяцца. Цяпер святы час Вялікага посту. І не толькі гэтыя фатімскія анёлы, але і ўся літургія нас захвочвае, натхняе: прынясіце годны плён пакаяння. Разважаючы пра неабходнасць пакаяння і пра прымірэнчую ролю Дзевы Марыі, мы павінны выпрабоўваць сваё сумленне. Нават у такіх звычайных рэчах, як наша малітва. Ці мы молімся тое, што узялі на сябе пастановы велікапостныя, хаця бы гэта. Як мы падчас Вялікага посту з нашымі бліжнімі размаўляем? Можа, мы сварымся ўвесь час? Дзе ж тое мноства людзей падчас адкупляльнай ахвяры святой імшы? Каб не занядбоўваць святую імшу. Перад імшой мы з вамі прайшлі крыжовы шлях. Разважалі таямніцы, стацыі. І вось ішло за Езусам вялікае мноства людзей і жанчын, якія плакалі і галасілі па ім. А Езус, абярнуўшыся да іх, сказаў: «Дочкі Єрусалимскія, не плачьте по мне, але плачьте по сабе і па дзецях вашых. Бо надыходзяць дні, калі скажуць: шчаслівыя бясплодныя і ў лонні, якія не радзілі, і грудзі, якія не кармілі». Калі нявінны чалавек так моцна цярпеў, дык што будзе з грэшным? Гэта значыць з дрэвам засохлым, з дрэвам неплодным, з чалавекам духоўна мёртвым, з бязбожнікам, пазбаўленым Божай ласкі. Усякае дрэва, што не прыносіць добрага плоду, ссякаюць, кідаюць у агонь. Вялікі майстар у падмане людзей і выкраданні бессмяротных душ, ведаеце, пра каго я гавару? З рагамі каторы. На працягу некалькіх тысяч гадоў добра вывучыў нашу слабую чалавечую псіхалогію. Ён ведае, як ударыць па нашых найбольш слабых месцах. Калі нашы грахі, наша беззаконне звычайная справа і норма, тады ў чым сэнс адкуплення, здабытага такімі горкімі пакутамі? Бывае і нярэдка, што чалавеку не хапае цэлага жыцця, каб прымірыцца з Богам праз пакаянне. Чаму? Карысна і важна памятаць, што якім хітрым чынам д'ябал нас падманвае з вамі, прапаноўваючы фальшывыя аргументы пра тое, што нібыта пакаянне, цяпер, можа, не патрэбнае, пачакай. І я вось для вас падрыхтаваў так званыя 7 пастак д'ябла, каб мы не пакаяліся. І вот давайте запомнім іх. Першая пастка. Мае грахі нязначныя, маленькія, мне важныя.
можа Бог мне караць за такія нязначныя грахі? Гэта ж слабасць. А ўвогуле я такі добры чалавек, не рабіў нічога дрэннага, не скраў ні ў кого нічога. Першая пастка робіць грахі дробнымі і, адпаведна, несур'ёзнымі, але тым не менш яны грахамі застаюцца. Другая пастка. А што тут такога? Усе так робяць. Наша імкненне таксама быць лепшымі, чым іншыя людзі. Пыха. Гэта ганарлівасць, калі хочаш быць адзін лепшым за ўсіх. Усе так робяць. Бог судзіць паводле сваіх запаведзяў. Трэцяя пастка. Я пазней паспавядаюся. Я цяпер яшчэ не гатовы. Калі пастарэю, буду часцей хадзіць у касцёл, стану мудрэйшым, тады настане час для маёй пабожнасці. А цяпер ты малады і павінен радавацца жыццю. Гэта трэцяя пастка. Калі юнацтва аддаць д'яблу, то найчасцей і старасць будзе аддадзена яму. Бо грэх стане заганай і глыбокай звычкай, ад якой вызваліцца будзе амаль што немагчыма. І хто ведае, ці дажывём мы да старасці наогул. Частая старасць не выпраўляе людзей, а заганы яшчэ больш выразна праяўляюцца менавіта ў пажылым узросце. Чацвёртая пастка. Бог міласэрны. Ён такі добры. І ён не дапусціць, каб я папаў у пекла. А хіба вы не чулі, што грашэй, спадзяючыся на Божую міласэрнасць, гэта грэх супраць Святога Духа? Небяспечная насмешка з Бога. Чакаць ад Бога прабачэння без пакаяння абсурдна. Не падманвайцеся. Бог не бывае пасмешышчам. Што чалавек пасее, тое і пажне. Пятая пастка. Як я это ўсё раскажу? Мне ж так сорамна, я там буду чырванець. А што пра мяне падумае спавяднік? Ксёндз наш, што пра не падумае? Якое гэта глупства? Усе людзі грэшныя. І сам святар таксама спавядаецца. Рэгулярна. Спавядаецца са сваіх грахоў. А спавядацца — это ж добрая справа. І не трэба гэтага саромецца. Сорамна ведаеце калі? Калі мы доўга не спавядаемся і ходзім у граху. І ўрэшце, калі аж так сорамна, ідзі да другога ксяндза, у другі касцёл. Ёсць такая магчымасць, ніхто не забараняе. Шостая пастка. Як мне будзе цяжка здзейсніць годнае пакаянне, лепей нават не пачынаць. І зноў д'ябал падманвае, ачароўвае фальшывымі аргументамі. Але ж раскаяцца — гэта вельмі радасная падзея. Мы пазбаўляемся ўсяго таго, што нас мучыць і прыгнятае. Святы Аўгустын з уласнага досведу казаў: калі табе здаецца, што няма сіл на выпраўленне сваіх заган, памаліся Богу, каб ён цябе умацаваў. І сапраўды не забывайцеся, што перад споведдзю ёсць малітва. І прасіце Бога, каб даў вам сілы годна прыступіць да споведзі і вызнаць нават самыя такія грахі, которые сорамна гаварыць. Сёмая пастка. Я такі грэшны, такі вялікі грэшнік. Усё ўжо страчана, ўсё. Нема для мяне прабачэння, нема збаўлення. Гэта няпраўда. Пакуль мы жывем у гэтым свеце, Бог заўсёды прымае нас і прабачае нашы грахі, калі толькі шчыра раскайваемся. Успомніце прыклад тых злачынцаў, которые былі каля Езуса ўкрыжаваныя. Адзін там гаварыў бы што, а другі сказаў: успомні пра мяне ў сваім валадарстве, я вінаваты. І вось ён пачуў гэтыя салодкія словы Збавіцеля: сапраўды кажу табе, сёння ты будзеш са мною ў раі. Гэта прыклад таго, як імгненна, за кароткі момант перад смерцю, чалавек здолеў з Божай ласкай цалкам звярнуцца да Бога. Мы павінны з вамі пазбягаць усіх гэтых пастак д'ябла.
Да Хрыста правялі нямога, сляпога, ён яго ацаліў. Сляпы нямы стаў і бачыць, і гаварыць, і дзівіўся ўвесь народ. Няхай Бог нам дае сілу, каб мы ніколі не баяліся спавядацца, каб мы бачылі свае грахі, годна спавядаліся, каб мы радавалі нашага Бога, радавалі боскае сэрца Езуса і Дзеву Марыю. І гэтага усім нам, вам, сабе жадаю. Амен. З верою у Божае Слово узнясем до нашага Айца ў небе супольныя малітвы. Молімся за святы касцёл, каб у ім заўсёды зяла святасць яго заснавальніка, Езуса Хрыста. Цябе просім. Молімся за кансакраваных асобаў, каб яны былі верныя свайму пакліканню і нястомна імкнуліся да святасці. Цябе просім. Молімся за хрысціянаў, якіх пераследуюць за іх рэлігійныя перакананні, каб яны ў цяжкую хвіліну спазналі суцяшэнне укрыжаванага і ўваскрослага Хрыста. Цябе просім. Молімся за вязняў, каб яны імкнуліся жыць у згодзе з Божымі запаведзямі і не гублялі надзеі. Цябе просім. Молімся таксама аб жыцці вечным для памерлых Юзефа, Марыю і ўсіх памерлых сем'яў Бабровіч і Кавалёнак. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб мы без нараканняў пераносілі цяжкасці і заўсёды спадзяваліся на Бога. Цябе просім. Божа, Ты заклікаеш нас да навяртання і перамены жыцця. Выслухай нашыя малітвы і ўчыні, каб, слухаючы Твайго Сына, мы верна наследавалі Яго ў нашым жыцці, які з Табою жыве і валадарыць праз усе векі вечныя. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Просім Цябе, усемагутны Божа, праз моц гэтай святой ахвяры адпусці нам нашыя правіны
и привязи нас чистых от грехов, да в итогу этой избавенной таямницы, праз Христа Пана нашего. Пан с вами. И с духом угору серце. Подякуем Пану Богу нашему. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа. Ты даеш нам асаблівы час ласкі і аднаўлення, каб мы ачысцілі нашыя сэрцы ад неўпарадкаваных схільнасцяў і сярод зямных справаў дбалі найперш пра вечнае збаўленне. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе разам з імі, усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што учыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканаль яго ў любові разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай пра слугаў Тваіх, Юзафа, Марыю і памерлых сем'яў Бабровіч і Кавалёнак, якіх Ты паклікаў да сябе з гэтага свету. Дазволь ім, якія сталі праз хрост падобнымі ў смерці да Твайго Сына, таксама ўдзельнічаць яго ў васкрасенні. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзейнага васкрашэння, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Францішкам
і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Божа Ойча всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Просім Айца Небеснага, каб адпусціў нам грахі і захаваў нас ад злога. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земли. Хлеба нашего щоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избав нас от злого. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакою дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Христа. Пане Езу Христе, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і владарыш на векі вечныя. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи і світу, одари нас упокоєм. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб Ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя.
я знаходжу супокой. Кожний день гэта дар твой, прагну прославлять Тебе, Езу, Езу, прославляю Тебе. Езу, Езу, прославляю Тебе. Молимся. Милосердный Боже, прийняти сакрамент нагадує нам переход от старого до нового заповету. Дай, просим, каб откинувши старую греховность, мы могли обновиться у святости, праз Христа Пана нашего. Некалькі аб'явачак каротенькіх. Шчыра дзякуй вам за сённяшнюю супольную малітву. Шчыра дзякуем айцу за цэлебрацыю Эўхарыстыі, за Божае Слово, якое ад нас кіраваў. Заўтра і ў нядзелю рэкалекцыі працягнуцца. Расклад заўтрашні, ён такі звычайны. Святая імша 7:15 раніцай і ў 18:00 будзе. А таксама крыжовы шлях для дзетак і бацькоў а 11:30. Ёсць такая у мяне невялічкая просьба, альбо вялічкая. Я аб'яўлю гэта ўжо ў нядзелю на аб'явах, што ў наступную суботу у нас будзе талака, каб добраўпарадкаваць тэрыторыю, якая ў нас ёсць. Але маем такую просьбу ад горада, каб як мага хутчэй падгрэбсці звонку ад з нашай агароджы, вось там гэту тэрыторыю звонку, вакол забора. Калі б хтосьці заўтра меў такую магчымасць, трошку часу, сілаў, будзем вельмі ўдзячныя за кожную такую дапамогу. І яшчэ таксама сёння, калі хтосьці мае жаданне, час, сілы, у 19, ўжо у 19 ёсць, у катэхетычным класе будзе падрыхтоўка вербаў для кірмашу валанцёрамі Карытас. Хто хоча далучыцца, таксама можна гэта зрабіць. Здаецца, ўсё. Шчыры дзякуй. Айца Ануфрыя просім аб благаслаўленні нам на сённяшні вечар. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пане наш Божа, узглянь ласкаво на слугаў своих, якія спадзяюцца на Твою милосердность, и милостиво тули их небесною допомогой, праз Христа Пана нашего. Аминь. Пан з вами. И с Духом Твоим. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Аминь. Идите в спокое Христа. Дякуем Пану Богу. Святый Арханёле Михале, беражы нас у змаганні супраць спакусаў і пастак злога духа. Будь нам абаронаю, князю войска нябеснага, моцаю Божаю скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душаў снуюць па свеце. Амен.